Зараз у Беларусі ідзе апошні наступ ужо на беларускую літаратуру, культуру, што паказваюць арышты апошняга часу. Чаму Лукашенко пайшоў на апошні такі крок? Усё ж такі 26 гадоў быў і развівалася і літаратура пакрыху, хоць і культура, а цяпер вот канчаткова вынішчыць усё. Гэта не апошні наступ. Яны будуць наступаць увесь час, пакуль будзе жыць Беларусь. А чаму гэта адбываецца цяпер інтэнсіўна? Таму што ідзе вайна. Вайна супраць Украіны для расейцаў была магчымай толькі тады, калі яны падамнуць пад сябе рэжыму Беларусь. Вот яны праз Лукашэнку ўсё гэта зрабілі. Каб не было Лукашэнкі, яны б не зайшлі на тэрыторыю Беларусь. А іхны стаўленік, Лукашенко, ён даў магчымасць ім зайсці з танкамі на Беларусі, пайсці на Кіев. Таму то, што адбылося на Беларусі, я паўтараю то, што ўжо 20 гадоў сказано было і 30. Это внутренняя оккупация, якая отбылась в 1994 году. Россия про своего ставленника зрабила внутреннюю оккупацию Беларуси. Это значит, она начала про своих ставленников агентуру проводить политику у Беларуси в своих интересах. Знищение белорусской школы, белорусской мовы, литературы, репрессии, знищение культуры, створение всяких там Россотрудничества и так далее. Это называется гибридная война. Вот Россия это зрабила и протягивая уже 30 годов. Вельмі шмат что знищено. Выгнаны сотни тысяч людей за мяжу, притым людей активных. Вот протягивается эта гибридная война супротив Беларуси. Фактично, Беларусь оккупованная уже давно, только другим способом. Способом внутренней оккупации гибридной войны. А Украину они решили оккупировать открытой збройной силой. Ну и тут им, как кажут, дали по носе. Так вот, это их режим, на увазі режим Лукашенко, и он, виконує то, что каже ему Москва. Это здрадницкая политика. И она для Лукашенко натуральная, потому что по своей ментальности, по своей психопатии, он ненавидеть все белорусское. Есть такие люди, что вот им нечто подобается, нечто не подобается. Его перекривливая, коли он нават чує гук белорусской мовы. И вот Москва знайшла такого здрадника, это находка для Москвы. Потому что все остальные, какие были, они так само были подмосковские, там всякие Машеровы. Но это особый тип человека, и они его використовують. И теперь это так само. Ось гэта інтэнсіфікацыя вынішчэння всяго беларускага, што яшчэ засталося, яно звязана з працягам той палітыкі. Спачатку расейцы рабілі выгляд, што яны змагаюцца з нейкімі пытаннямі, якія контра рэжыму. Ну, допустим, там была нейкая з'ява літаратурная, ці што яна там крытыкавала лукашысцкі рэжым. Можна было палітычна ставіць на тое, што яны супраць улады. І Москва на гэтым іграла. Ну, праз Лукашэнку, натуральна. І праз свою агентуру, свою рэзідэнтуру. Цяпер гэта ўжо ўсё адкінута. Ужо ворагам з'яўляецца ўсё беларускае. Усё, што на беларускай мове. І вот зараз мы назіраем і знішчэнне выдавецтваў, знішчэнне тых кніг, знішчэнне всяго, што яшчэ трошкі ліпела безадносна да улады рэжыму. Вот гэтае выдавецтва сёння не крытыкавалі рэжым. Наадварот, падтрымлівалі ўсё. Але яны выпускалі па гісторыі беларускія казкі, дзіцячую літаратуру, пазнавальную літаратуру. То, што неабходна грамадству. Калі б это было яшчэ на рускай мове, то гэта яшчэ пакуль што цярпела б. А паколькі па-беларуску трэба знішчыць, бо трэба знішчыць мову для Расіі. От гэты рэжым гэта пачынае рабіць. Гэта палітыка знішчэння Беларусі. Яна працягваецца ўжо 30 гадоў, і яна працягваецца паступова. Москва распрацавала сістэму удушэння нацыі. Год за годам, крок за крокам гэта робіцца рукамі Лукашэнкі. Акрамя таго, што рукамі Лукашэнкі яны праз яго ствараюць свае там рэзідэнтуры, свае арганізацыі, свае часопісы, рускія дамы і так далей. І другі крок, не другі, а чарговы, які пачаўся зараз інтэнсіўна, гэта эміграцыя. Это не міграцыя, это, можна сказаць, перасяленне насельніцтва на тэрыторыю Беларусі.
Зараз назіраецца, як і пасля другой сусветнай вайны, дарэчы, наплыў расейцаў у Беларусь. Яны скупаюць нерухомасць, яны тут селяцца. Это, я лічу, катастрофай, не? Гэта тыповая расійская палітыка. Яна была ўвесь час. Была ў 19 стагоддзі, але былі розныя сацыяльныя і тэхнічныя магчымасці. Цяпер тэхнічныя магчымасці значна павялічаны, але палітыка гэта была ўвесь час. І ў 19 стагоддзі перасялялі рускіх папоў, і рускія войскі, і знішчалі прамысловасць, не давалі магчымасць развівацца мануфактурам, прымушалі адкрываць спиртзаводы, бровары і спаиваць насельніцтва. Все это ўжо напісана ў літаратуры, як расейцы прывучалі піць беларусаў. Это сатанінская палітыка, прадуманая да дробязяў у ненавісці, як знішчыць нацыю. Яны гэтым займаюцца не 5, не 30 гадоў, яны займаюцца 200 гадоў.